Дзякую вялікі пробашчу братам з Жодзіна, што далі магчымасць, запрасілі і дазволілі прыехаць у наш санктуарый у гэтыя святочныя дні пілігрымкай такой міні з горада-героя в Мінск в горад Ремонт Жодзіна. Сёння хацеў праехаць як надо по прямой, в итоге аб'язджаў яшчэ даўжэй, але это на хвалу Божую. Цешуся, што тут магу быць, і цешуся, што ў такі час, таму што Пасха, яна яшчэ прадаўжаецца. І чакаем разам з вамі, молімся, не толькі дзякуем за ўсе гэтыя дары, якія отец Віталій назваў на пачатку, але молімся аб Духа Святога, каб прыйшоў да кожнага з нас, каб мы мелі адвагу. І дазвольце пачаць такога анекдота, але 19-вечнага яшчэ, некага там 18-19 стагоддзя. Калі быў такі кароль Прусіі, Фрэдэрык II, няхай будзе другі, ён быў не вельмі, скажем, не вельмі прыгожы. Мы б сказалі па-нашаму, такі страшненькі быў немножко. І ён так казаў, што размаўляючы са сваімі слугамі, ён сказаў: кажуць, што мы створаныя на вобраз і падабенства Божае. Але калі я паглядзеў у люстэрка, я засмуціўся і засумняваўся, што такі вобраз можа праслаўляць Божую хвалу. Так ён сябе жартаваў. Сёння вось шмат чуем пра Божую хвалу, асабліва ў Евангеліі. Божа, ты уславіў мяне, я уславлю цябе, пра вучняў кажа. Шмат, можна сказаць, такі прыгожы, моцны дыялог паміж Богам, паміж Езусам і Айцом, паміж Сынам Божым і Айцом, такі на высокім узроўні. А я павінен вам патлумачыць, пра што ён. Два нейкіх біскупы ці там тэолагі размаўлялі пра нешта, а мы цяпер возьмем міністранта, который павінен расказаць, пра што яны размаўлялі. Сапраўды вельмі такі прыгожы дыялог Езус размаўляе з Айцом. Вось, канешне, гэты анекдот, ён памылковы. Так? Як мой вобраз, я такі брыдкі, як ён можа праслаўляць Бога? Як ён можа быць вобразам Бога? Мы з'яўляемся вобразам Айца, наша душа і наше сумленне з'яўляецца вобразам Бога. Цела – гэта святыня толькі. І вось наша душа, наше сумленне, наше сэрца, яно можа быць да Бога альбо падобным, альбо забруджаным. І вось пра гэта нам сёння варта найбольш звярнуць увагу. Ці я з'яўляюся падабенствам Бога. Не знешне. Знешне, чым бліжэй да, чым больш гадоў нам, мы самі ведаем, што мы мяняемся і слабеем. Але ці мяняецца маё сэрца? Можа, моя душа таксама старэе. Вось як ёсць у нас недахопы ўсе, не скажу недахопы, але нейкія слабасці, якія з гадамі з'яўляюцца, ці не з'яўляюцца ў мяне такія самыя слабасці ў маёй душы, ў маім сэрцы, маіх адносінаў з Богам. І можам сябе спытаць, як я, чалавек, магу ўвогуле Богу аддаваць хвалу? Це немагчыма. Пэўна, нейкі там рэчы ў сваім жыцці Богу прысвячаем, ці скажу: вось, Боже, для цябе ахвяруюся, там, адмаўляюся ад нечага, буду пасціцца, нешта там, вялікую справу пачну у тваё імя. Можа, там пакліканне нейкае прачытаю, там, мужа, жонку буду любіць у тваё імя. Але як я, сапраўды чалавек, магу гэта рабіць? Хто я такі? Все ведаем свае слабасці, свае грахі. Айцы касцёла заўсёды яшчэ з старажытных часоў хрысціянства падкрэслівалі, што калі я імкнуся жыць верай, калі я хачу будаваць сапраўдныя адносіны з Богам, я буду працаваць, мне не трэба рабіць нічога надзвычайнага. Мне трэба працаваць над дасканаласцю сваёй асобы, дасканаласцю сваёй душы. У тым, што я раблю, у працы, у творчасці, навуцы, мастацтве, у малітве, нават у адпачынку я магу праслаўляць Бога. Калі я буду адказны ў тым, што раблю. Калі ласка, давайте зразумеем правільна, не блытаем. Не значыць, што можна нічога не рабіць, а ўсё назову Божай хвалой. Там, ці жыву, ці ем, ці грашу. Не, оно так не працуе. Калі я раблю гэта шчыра, калі я сапраўды прымаю тое, што Бог мне даў, не шукаючы нейкіх асаблівых рэчаў. Вось часта пытаем сябе, асабліва маладыя, але, думаю, дарослыя таксама. Што мне ў жыцці рабіць? Вось, Божа, што ты хочаш, чтоб я рабіў? Як мне паступіць? Ці што мне рабіць? Якая моя місія? Якое маё заданне? І шукаем нечага такога надзвычайнага, таму што ўсё іншае нам не пасуе. А спачатку тое, што пасуе, вельмі хутка надакучвае.
А можа варта пытацца не што мне рабіць, а як мне рабіць. Што мне рабіць, я ўжо ў большасці маю. Тое, што маю штодня. Так, малады чалавек, ён яшчэ шукае, ён там выбірае, ёсць магчымасці. Але вось як я раблю? Ці тое, што я ўжо маю? Ці я хаця б прынамсі гэта раблю на Божую хвалу? Можа, ў гэтым няма Бога? Можна рабіць самыя касцёльныя, самыя пабожныя рэчы. Мне розныя акцыі, можна літургію добра ведаць, можна займацца, там, не ведаю, хоры, міністранты, будовы, агароды, рэкалекцыі розныя ездзіць, можна шмат ведаць, можна ведаць Евангелие цытаваць на памяць. Я думаю, вы сустракалі шмат людзей веруючых, которые Евангелием вельмі моцна валодаюць, в плане умеюць зацытаваць. Можна гаварыць шмат пра Бога, але абсалютна Бога ў гэтым не мець. Можна шмат казаць пра ідэі, ведаць катэхізіс, касцёльныя розныя правілы, як трэба кланяцца, як трэба стаяць на каленях, як трэба апранацца, як не трэба апранацца, чым можна карыстацца, чым не можна карыстацца. Можна шмат казаць пра Бога, але гэта ўсё будзе яд, атрута. А ёсць таксама шмат людзей, которые, можа, Бога ніколі ў жыцці нават не мелі, не чулі, ніхто ім не расказваў. Але ў тым, што ён робіць, у тым, што ён шчыра працуе, робіць у сваёй сям'і, у працы, у адносінах, ён стараецца быць правільны, стараецца жыць па сумленню, такое, якое мае. І ў гэтым можа быць больш Бога, чым ва ўсіх нас. Я не хачу сказаць, што цяпер мы ўсе грэшнікі, а там на вуліцы. Не, Христос сёння просіць асабліва за сваіх. Прашу не за ўвесь свет, я за іх прашу не за ўвесь свет. Прашу за тых, каго ты даў мне. І верым, што Бог нас даў Христу. І мы павінны гэтаму адпавядаць. Христос уславіў Айца тым, што даў нам вечнае жыццё. Такія складаныя словы. Вось даў вечнае жыццё. І яно ўжо у нас ёсць. Калі я спытаюся у вас, што такое вечнае жыццё, мы ў большасці разумеем, што яно пачынаецца пасля смерці. Чалавек памірае, і тады мы пераходзім у вечнае жыццё. Не. Вось менавіта, што не. Яно ўжо у вас ёсць. Вечнае жыццё ў тым, каб спазналі цябе адзінага праўдзівага Бога. Бог дае нам вечнае жыццё. Вечнае жыццё не пачынаецца пасля смерці. Гэта памылка так думаць. Вечнае жыццё пачынаецца, калі мы адмаўляемся ад граху, выходзім з граху і пачынаем жыць па-божаму. І смерць гэта толькі такі пераход. А калі я па-божаму не жыву, тады смерць для мяне будзе, капец. Прабачце за такое. Тады это будзе ж рэальна вечнае жыццё, але не тое, што сабе запланаваў. Вечнае жыццё, яно не патрабуе смерці. Смерць гэта тое, што Христос перамог. Яно ўжо павінна пачацца сённяшні дзень. Мы, хрысціяне, думаю, усе згадзіцеся прысутныя тут, мы больш за ўсё любім завтракі. Завтра. Пачнем завтра, абяцанні сабе даем, спавядаемся, нейкі пастанову робім. З заўтрашняга дня пачну класціся спаць раней. Але заўтра становіцца сёння. І можна зноў пачаць заўтра. І такія розныя рэчы. Мы кормім сябе абяцаннямі. Вечнае жыццё ўжо у нас ёсць. І жыццё вечнае, кажа Христос, гэта пазнанне Бога, пазнанне Айца. Праз то, што пазнаем Христа. Гэта могуць гучаць настолькі, гэтыя словы, якія сёння чуем, настолькі нейкая вышэйшая тэалогія незразумелая. А насамрэч гэта вельмі важныя і простыя словы. Ці я ведаю Бога. Христос каза, Ойча. Ён вводзіць нас на новы ўзровень размоваў з Богам. Ойча да Бога так не звярталіся. Звярталіся ў старым запавеце, але это было вельмі такой сухой фразай. Христос нас дазваляе, нас робіць дзецьмі Божымі. Ці нехта з вас, я нават сябе пытаюся, ці мы калі-небудзь да Бога маліліся, Ойча, Божа, да Христа молімся, это правільна і добра. А ці мы да Бога звярталіся, як да Айца? Это не фармальнасць, а вось рэальна, як мы, дзеці, прыходзіш да бацькі, нешта просіш, тата, дапамагі мне, папа, зрабі тое, завязі туды, дай грошы на карту палажыць, яшчэ што-небудзь. Дапамажы. Ці мы да Бога звяртаемся, як тата, ці нейкім такім афіцыёзам. Можа, кажам, Божа, малітву прачытаем адну другую. Я не кажу пра Ойча наш. Таксама можа быць фармальнасць.
Але вось як да айца, мы маем гэтую магчымасць, маем гэтае права. Вечнае жыццё ў пазнанні Хрыста. Бога мы пазнаём у сэрцы. Скажам сабе праўду, мы в плане пазнання Бога інтэлектуальна мы вельмі шмат ведаем. Вельмі шмат. Вось некалькі дзён таму мы з вами святкавалі свята ў небаўшэсця. Памятаеце, вучні сабраліся на гары, Христос ужо 40 дзён ім з'яўляўся, яны ўжо убачылі муку і ўваскрасенне, ён ім ужо паказаў свае раны, яны дакраналіся, ўжо прайшлі ўсю эту псіхалогію, гештальты все пазакрывалі, здаецца, сабраліся на гары, і што напісана? Але некаторыя сумняваліся. Колькі часу прашло? Што яны ўжо бачылі? Што ім Христос ужо даказаў? Але некаторыя сумняваліся. Шановныя, пакуль не прыйшоў Дух Святы, яны сумняваліся і далей. Сёння яны сабраліся, толькі ім хапіла вось гэтай адвагі, пустаты сэрца, сабрацца проста ў гэтай, скажем, хаосе ў галаве і проста быць разам і маліцца. Колькі б мы не стараліся, ні адзін, няма такога аргументу лагічнага, няма такога цуду, няма такога выдарэння, што вось мне ў жыцці, калі нешта станецца, все, тады буду спакойна верыць. А як часта нам гэтага не хапае? Калі б вось у мяне была іншая вера, калі б у мяне быў іншы муж, іншая жонка, калі б там я жыў у іншым месцы, у мяне была іншая праца, не было этой хваробы, ці там нешта атрымалася, вось тады б, напэўна, я паверыў. Заўсёды ёсць нейкае калі б. Няма такога цуду. Нават калі Маці Божая аб'явілася перад намі, стала ў Жодзіна, дзе мы пра Маці Божую ведаеце больш, чым 70% беларусаў. Вы жодзінцы. Калі б Маці Божая тут сярод нас стала, все роўна, ну, можа так, пачалі маліцца, цудоўна, прыгожа, вернемся домой, і заўтра пачнецца ўсё як было. Ну, бо такі мы не можам самастойна пераканаць сябе ў адносінах да Бога інтэлектам. Вера пачынаецца ў сэрцы. І для гэтага, ну, ёсць такія рэчы, которые мы не зразумеем. Памятаеце, у Евангеліі ёсць такі момант, дзе Христос кажа апостолам крыху пра будучыню, і што ўсе там можаце памерці так, як я. Ну і пра Яна кажа, так намекае, што ён можа не памерці. А Пётр пытаецца, а што з ім? А Езус кажа, што Езус Петру адказвае? А ці гэта твоя справа? Ці табе гэта важна? Ты ідзі за мною. Не трэба табе ведаць, што будзе з тым ці з іншым. Ты ідзі за мною. Я часта чуў, думаю, вы у свецкім асяроддзі таксама чулі, што вось людзі кажуць, я там не разумею пэўную рэчу пра Бога, не разумею, чаму касцёл так сябе паводзіць, нешта кажа, такое навучанне, неразуменне, што вось калі зразумею, пэўна, там тое і тое у касцёле, у Богу, у маім жыцці, тады, можа, буду верыць. Пакуль што вось тое мне не разумею. Вось, каб мы ўсё разумелі, тады будзем верыць. Шановныя, хто з вас, поднимите руку, хто з вас ведае, як працуюць сістэмы інтэгральнай сістэмы, или двоичная система исчисления? Как там единичная? Я нават сам не ведаю. А вось, калі не ведаеце, не включайте компьютер. Ну, такая самая логіка. Ёсць рэчы, которымі карыстаемся не ведаючы. Нам не трэба ўсё ведаць, каб гэтым карыстацца. Іншы прыклад. Жонка, муж, медык, напрыклад, ці жонка, ну давайте возьмем мужа. Добры там нейкі хірург, ці там нейкі лекар, который вось глядзіць на жонку, можна сказаць, дзе якая косць, якая там вока, што там, дзе скаліоз, дзе яшчэ там зубы крывыя, дзе яшчэ нешта, можа поўнасцю апісаць. Ці ён ведае сваю жонку? Не гэта веданне жонкі, а веданне той, які нашы адносіны. Можна, ці жонка, напрыклад, хай будзе там псіхолог нейкі. Можа ўсё опісаць там па характару розныя там рысы мужа, дзяцей, бацькі, маці, суседа. Ўсё магу пісаць пра мужа, ўсё расказаць, ўсё, што адбываецца. Ці гэта сведчыць аб тым, што яго ведаю? Не, ну вы самі ведаеце. Вера пачынаецца тут у сэрцы. І таму нам цяжка, так часта цяжка прыняць Бога, прыняць вось Духа Святога, прыняць нейкую правду, таму што наша галава загружана. Мы занадта шмат ведаем, занадта шмат разумеем. Часам кажам пра цёмнае сярэднявечча. Яно не было цёмным. Христос давёў апосталаў да такога стану, што яны проста такі быў хаос у галаве, што наступіла проста пустка. Такое вось, ну, яны сабраліся і маліліся, больш нічога не маглі ўжо.
І тады з пустой галавой, можна сказаць, такой вызваленай ад патрэбы ўсё разумець, усё тлумачыць, усё лагічна умець назваць, толькі тады яны былі здольныя прыняць Святога Духа. І скажам сабе шчыра, цяпер такі моцную рэч скажу, вось гэтыя смецці ў галаве, яны нам перашкаджаюць не толькі прыняць Бога, а прыняць іншага чалавека. Я перакананы, многія з вас, частка з вас выйдзе сёння з касцёла, там ще працэсія, свята будзе у вас. І вось, які цудоўны дзень, якое цудоўнае свята, і сонца свеціць, які цудоўны дзень. А другая палова, выйшаўшы з касцёла, з такім самым імшой, з такім самым святам, з такім самым сонцем, скажа, а тое было не так. А Боже, як жарка, ўжо не магу. А зноў там заўтра на працу. А можа, вось ты сёння наракаеш на сваё жыццё, ці на нешта скардзішся, а нехта такі сам, хто такі самы прыгожы, ці такі самы па ўзросту, па інтэлекту, па характару, па складу унутраным і знешнім, можа сядзець нехта такі сам. І зусім інакш радавацца, а можа мець яшчэ большыя цяжкасці ў жыцці. І ён радуецца, ці ён дзякуе Богу за нешта. Бачыце, это не залежыць ад знешніх абставінаў. Всё толькі у нас унутры. Не ад нашага рашэння таксама, ад нашага рашэння даверыцца Богу. І ўрэшце славіць Бога можам цярпеннем, як сёння чуем у другім чытанні. Няхай ніхто з вас не церпіць, як забойца альбо злодзей. Раней крыху. Калі ганяць вас за імя Хрыста, то вы шчаслівыя. Кожным цярпеннем, любым цярпеннем апроч аднаго. Калі гэтае цярпенне вызвана маім грахом. І тады я такое сумленне, роспач, дэпрэсія, злосць на ўвесь свет. А нараджаецца з майго граху. Любое іншае цярпенне, у якім няма маёй віны, няма майго граху, гэта можа быць нагодай для таго, щоб хваліць Бога. Не кажу, што радавацца. Можна, ёсць такія цярпенні, дзе ніколі не можаш радавацца. Але вось прымаючы гэта, я аддаю Богу хвалу. І некалі ён мяне ўзнагародзіць. Цярпенне можна хваліць Бога. Таму, думаю, сёння нас Бог заахвочвае, ужо праз тыдзень будзем святкаваць Духа Святога, урачыстасць. Мы вельмі шмат чуем апошнія тыдні пра Духа Святога. Захвочу вас маліцца да Духа Святога. Не толькі ў касцёле, не толькі калі там адкрываю нейкую літанію ці там малітву, але такія моманты, калі прыходзіць спакуса да граху, калі вось нейкія страхі, перажыванні, праца, калі едзеш і табе хочацца там некага падрэзаць, ці цябе нехта падрэзае на машыне, табе хочацца абмацюкаць яго, ты прызаві Духа Святога. Ці на працы, ці дома, калі жонка піліць, ці муж наадварот там зневажае. Вось такія моманты прызывай Духа Святога. І ўбачыш, наколькі гэта адчыняе нашае сэрца. Амен.